Што дае маладому аўтару майстэрня пісьменніка? Пра гэта разважае моя сённяшняя суразмоўца, маладая паэтка Аляксандра Жалязнова. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Александра, вот скажыце, калі ласка, мне цікава, як сённяшнія маладыя творцы прыходзяць у літаратуру. Вы ведаеце, маё пакаленне, творцы маладыя, якія былі, прыходзілі ў літаратуру, скажем так, больш праз кнігі. Не было інтэрнэту, не было камп'ютараў і не было столькі інфармацыі пра сусветную літаратуру. І мы чыталі кнігі, любімыя кнігі, і чыталі творы розных пісьменнікаў, і самім хацелася нешта напісаць, самім хацелася нешта сказаць. А вот як вы падумалі, калі вы прыйшлі ў літаратуру, і якім чынам вы хацелі, імкнуліся прыйсці ў літаратуру? Ну, калі гаварыць пра мой асабісты шлях, я прыйшла ў літаратуру ў 2023 годзе. Тады быў мой дэбют у часопісе «Маладосць», з нізкай вершаў. А потым ужо, калі я пачала друкавацца больш, у 2024 годзе я даведалася аб тым, што ў нас плануецца стварэнне нашага літаб'яднання майстэрні пісьменніка, якім кіруе наш глыбока паважаны Рэгнет Юрыевич Малахоўскі, паэт. І тады, можна сказаць, пачаўся і працягнуўся мой творчы шлях. Ну я хочу сказать, что я бывал у вас на пасяджэнні майстэрні пісьменніка, і про гэта мы паговорым так само, як і про Рэгнета Малахоўскага. Але я задаў гэтае пытанне, з чаго пачалося імкненне, то есть ваши школьныя гады, ваши дзіцячыя гады. Калі вы зацікавіліся літаратурай, і калі захацелася самой нешта напісаць? Ну, пачала пісаць яшчэ з дзяцінства. Больш такі свядомы перыяд, я лічу, што гэта быў пачатак 8 класа, калі на уроку літаратуры мы праходзілі розныя формы вершаў. Гэта і трыялет, і рандо, і некаторыя іншыя. І да мяне прыйшла такая зацікаўленасць, я падумала, чаму бы не паспрабаваць і не напісаць свой уласны верш. І так гэта і ўсё пачалося. Я стала развівацца менавіта ў гэтым накірунку і можна сказаць, што прыйшла да літаратуры. Часам бывае, задаюць такі, можа быць, наіўнае пытанне на першы погляд, але нават дарослыя задаюць такое пытанне, ці павінен пісьменнік шмат чытаць. Маўляў, пісьменнік піша, пісьменнік сам нешта прыдумвае, а навошта яму чытаць? Я лічу, што так. Пісьменнік ці паэт павінны чытаць, каб паглыбляць свой слоўнікавы запас, каб яму было што сказаць. А калі вы прыйшлі да замежных моў, калі сталі вывучаць замежныя мовы, і чаму гэтую прафесію вы выбралі ў сваім жыцці? Замежныя мовы я свядома пачала вывучаць яшчэ ў школе, але ў старэйшых класах да мяне прыйшло жаданне стаць менавіта перакладчыкам, таму што я хацела, каб мая будучая прафесія не толькі мне спадабалася, але яшчэ, можна сказаць, была прэстыжная і прыносіла грошы. Таму я ўжо ў 17 годзе паступіла ў Беларускі дзяржаўны універсітэт замежных моў, дзе пачала вывучаць паглыблена англійскую мову, а з другога курса яшчэ і французскую.
Вы читаете в оригинале творы неких письменников замежных? Ну, можна сказаць, што чытала, але не шмат. І гэта такія больш класічныя творы. Напрыклад, што датычыцца французскай мовы, я пачала чытаць усім вядомыя «Тры мушкецёры», ужо менавіта на мове арыгіналу. Вось, што датычыцца англійскай мовы, таксама крыху чытала, асабліва мне запомніўся твор «Партрэт Дарыяна Грэя». І вось вы, читаючи по-англійску, читаючи по-французску, у сваім уяўленні перастваралі гэта, як гэта можа гучаць па-беларуску? Ну так, такое уяўленне было, таму што, як кажуць, колькі чалавек мову ведае, настолькі ён чалавек, і у кожнай мове ёсць свае асаблівасці. Гэта асаблівасці і слоў, і сінтаксісу, і таго, што хацеў сказаць аўтар, яно ўсё, канешне, можа адлюстроўвацца па-рознаму ў розных мовах. А беларуская мова? Вы выраслі ў Магілёве, вы вучыліся ў гарадской школе, бацька ваш рускі па нацыянальнасці. Калі вот да вас прыйшло жаданне гаварыць, пісаць на беларускай мове? Ну, жаданне да мяне прыйшло, напэўна, калі я пераехала ўжо у Магілёўскую гімназію. Вось, дзякуючы маёй настаўніцы, яна зацікавіла, яна правіла цікавасць да беларускай мовы, і ў мяне ўзнікла жаданне там нешта паспрабаваць, пахадзіць на алімпіяды па беларускай мове, напісаць вершы і далей развівацца і размаўляць па-беларуску. Ну, цяпер вернемся да майстэрні пісьменніка, якую вядзе Рагнет Малахоўскі. Вы з першага паседжання там прысутнічаеце. Як пачыналася гэта ўсё? Ну, пачыналася гэта ўсё з таго, што ў нас у тэлеграме ўзнікла агульная суполка, якая называлася «Майстэрня пісьменніка», і тады яшчэ шмат чалавек, якія там былі, нават не ведалі, што гэта такое. Вось, я ўжо з'явілася менавіта на другім паседжанні. На першым былі толькі два маіх блізкіх сябры. Гэта Мацвей Лішын і Паліна Дваранская, якія таксама тут ужо бывалі. Вось, і на другім паседжанні з'явілася я яшчэ 3 чалавекі, які была зацікаўленасць стварыць нешта сваё, развівацца ў кірунку там пісьменства ці напісання вершаў. Вось, і акрамя таго, што мы там нешта пішам, крытыкуем, ствараем, мы яшчэ і гаварым пра нейкія навіны ў сучаснай беларускай літаратуры, і гэта таксама цікава для мяне. А што дае вам тое, што прыходзіць на гэтае пасяджэнне, Рагнет запрашае вопытных пісьменнікаў? Ну, гэта для мяне даволі шмат дае, таму што, па-першае, яны дзеляцца сваім уласным вопытам, яны чытаюць вершы, яны з намі шмат размаўляюць пра розныя рэчы, і гэты вопыт іх таксама пераймаеш, натхняешся, ось, і разумееш, што ты на сваім месцы. Ну, хацелася б задаць некалькі пытанняў нашай апытанкі. Скажыце, калі ласка, вось як вы лічыце ваш погляд на тое, што пісьменнік – гэта прафесія, ці чалавек, які піша, можа быць і слесарам, можа быць і вучоным, можа быць і педагогам, а пісаць у вольны час? Ну, я лічу, па-першае, што пісьменнік, асабіста для мяне гэта прызванне, і вядома, што на нашым уласным вопыце, што чалавек можа быць і врачом, і слесарам, маць нейкую іншую прафесію, але яго заўсёды будзе цягнуць да таго, каб стварыць нешта сваё і падзяліцца з гэтым усім светам. Ну, калі прыходзяць людзі ў літаратуру, я ведаю таксама маё пакаленне, калі былі мы маладыя, у кожнага былі свае планы, свае задачы, але ў цэлым можна сказаць, што усе імкнуліся стаць хорошымі пісьменнікамі, стаць значнымі пісьменнікамі. Гэта ж яшчэ крыху і спаборніцтва. Вот вы імкнецеся да чаго ў літаратуры? Я, напэўна, імкнуся да таго, каб стаць вядомым чалавекам, хаця ўжо мае творы можна знайсці ў некаторых часопісах і ў некаторых зборніках, і проста аддаваць сябе літаратуры, таму што мне гэта падабаецца. Каб мае вершы
чыталі ў школах, у бібліятэках і ўвогуле, каб людзі захапляліся і натхняліся на тое, што яны нешта могуць. А у вас рыхтуецца першая кніжка? Так. Калі яна плануецца? Ну, зараз, канешне, гэта цяжка сказаць. Я ўжо настроілася на тое, што яна плануецца ці напрыканцы бягучага года, ці на пачатку наступнага. Вось, можна сказаць, што я яшчэ абіраю назву, але хутчэй за ўсё яна будзе называцца «Я выбіраю шчасце». Гэта ў гонар майго верша, які я лічу такім, можна сказаць, найбольш удалым і самае галоўнае жыццесцвярджальным. Ну і, канешне, гаворачы пра вершы і пра вашы вершы, хацелася б, каб і нашы тэлегледачы пазнаёміліся з некаторымі з імі, прынамсі, хоць з адным вершам, калі ласка. Мяняю свой напрамак і сусвет. Ёсць выбар, і я выбіраю шчасце. Хай свет квітнее, што стварыў паэт. Жаданых слоў і палымянай жарсці, пяшчотных думак, легкакрылых мар, заўсёды неабходнай нам надзеі. А неба адвыкае ўжо ад хмар, натхняючы на новыя падзеі, якія зменяць не адно жыццё, запаляць вочы, нібы ў небе зоркі. Цябе шукае тое, што тваё, і на душы не так, здаецца, горка. Напэўна, кожны мае свой сакрэт, які за грошы не купіць, не скрасці. А мой сакрэт, мой непаўторны свет, у ім жыву, бо выбіраю шчасце. Дзякуй, хорошы верш. Ведаеце, быў такі выраз, талантам нужно памагаць, бездарнасці прабіцца самі. Вы лічыце, што трэба памагаць маладым пісьменнікам, і ці вы адчуваеце вы гэтую дапамогу? Я лічу, што так, трэба дапамагаць, таму што мне таксама дапамагалі і нават старэйшым пісьменнікам, які, ось, напрыклад, разам з вамі пачыналі гэты шлях. І я думаю, што увогуле, чым больш людзей, якія табе дапамагаюць і натхняюць, тым будзе лепей для таго чалавека, які становіцца на гэты шлях. Ну, зараз вот павысілася, на мой погляд, увага да творчасці маладых пісьменнікаў. Гэта важна, гэта вам падабаецца, вы гэта адчуваеце? Так, я гэта адчуваю, і асабліва я адчула гэта на нашым апошнім мерапрыемстве. Вось, напэўна, вы ведаеце, што зусім нядаўна быў першы форум маладых літаратараў, і там мы гэта асабліва адчулі, калі мы мелі зносіны і са старэйшымі таварышамі, ось, з саюзаў аддзяленняў і Мінскай вобласці, і горада Мінска, і Прэскай, і Віцебскай абласці, і гэтак далей. І з першымі людзьмі краіны, якія таксама адказвалі на нашы пытанні, у нечым нам пасадзейнічалі, там падказалі. Вось, і іх падтрымка таксама вельмі моцна адчуваецца. Дзякую. Канешне, і на такое, скажем, пытанне, якое тычыцца вось проста жыцця. Што такое традыцыі, на ваш погляд? Што такое традыцыйнае ўяўленне пра сям'ю, пра жыццё? І як вот сённяшнія маладыя, ну вы, прынамсі, лічыце, наколькі яны патрэбны людзям? Ну, на мой погляд, традыцыя – гэта тое, што захоўваецца менавіта ў тваёй сям'і, напэўна, ў тваім асяроддзі, напрыклад, паміж сяброў таксама. І, як па мне, яны, канешне, павінныя быць. Таму што гэта тое, што ёсць толькі ў цябе і няма ні ў кого іншага. Ну і завяршаючы, можа быць, нашу гаворку, такое пытанне, вы ўжо сказалі, што вы хочаце застацца ў літаратуры, а ўвогуле, якая можа быць самая ваша запаветная мара? Ну, напэўна, на сённяшні дзень, калі гэта лічыцца літаратура, гэта ў ёй замацавацца, падтрымліваць гэты напрамак, ісці далей. Ну што ж, я жадаю, каб ваша мара здзейснілася. Дзякую вам вялікі. І нагадаю нашым сённяшнім тэлегледачам, што маёй госцей была маладая паэтка, пісьменніца Аляксандра Жалязнова. Всяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.